Можно. У нас можно все. Усім прывітанне, добрый вечар і на канале Сэнс. Сёння амаль штотыднёвая наша сустрэча з грамадска-палітычным аглядальнікам, каментатарам, эканамічна-палітычным прадказальнікам Валерам Руселікам. Ну, размаўляць сёння буду я, проста Лявон Польскі. Чалавек, які глядзіць на свет Сёння праз такія аптымістычныя... Памаранчевыя акуляры і так... Паколькі у мяне аптымістычная роля ў нашым дуэце з табой, Валер, то мне трэба неяк больш аптымістычна. Так я таму і начапіў такія, каб вот гляджу на ўсё і радуюся, і прыемна. Ну, хаця, па-рознаму бывае, но ўсё ж такі оно крышачку дае аптымістычны колер жыццю. Добра, ну што, тады паспрабуем, выпрабуем твой аптымізм на трываласць. Это будзе цяжка, ну паспрабуем. Сёння 25-й дзень вайны, хаця дакладней сказаць, гэта актыўнай фазы вайны, таму што вайна цягнецца ўжо 8 гадоў, расійска-украінская. І вось за апошні час я асабіста сустракаў уже так ўсё часцей і часцей такія папрокі ў бок беларускіх журналістаў, беларускіх блогераў, што, маўляў, а чаму вы не гаворыце пра Беларусь? А дзе ўсе беларускія навіны? Чаму толькі Украіна, а як жа ў нас? У нас жа таксама штосьці адбываецца і ёсць пра што гаварыць. Ну, можна паспрабаваць сёння выправіць вось гэты перакос ва ўкраінскі бок, хаця адразу варта адзначыць, што перакосу няма, таму што тое, што адбываецца ва ўкраіне сёння, гэта вырашальныя падзеі, у тым ліку і для Беларусі. Ну, а для ўсяго свету вырашальныя падзеі. Канешне. І вось, дарэчы, Беларусь тут не ёсць выключэннем з усяго свету, пакуль яшчэ, на шчасце. І вось ёсць у святле ўсяго гэта, ёсць і такое выказванне, што свет ужо вось ніколі не будзе ранейшы пасля гэтай вайны. Ну, і ты ведаеш, я вось разважаў пра гэта і думаў, што мне так прыгадалася, што ну вось кожны больш-менш буйны катаклізм, нешта вот такое, і кожны раз гаворыцца штосьці падобнае. Вось, напрыклад, калі пачалася пандэмія, то ўсе гаварылі, што ну свет уже ніколі не будзе ранейшым, все будуць хадзіць у гэтых скафандрах, которые будуць фільтраваць паветра, вірусы, там і так далей, все зменіцца, у Венецыю вярнуліся там дельфіны, там все, свет будзе абсолютна іншы, хаця вось ужо 2,5 гады і нейкае жыццё і працягваецца, і не сказаць, што оно моцна адрозніваецца, ну вось менавіта з-за пандэміі ад ранейшае жыцця. Увесь свет, Европа ўся, ну, за выключэннем, безумоўна, некаторых краінаў навучыліся насіць у грамадскіх месцах маскі, што, ў прынцыпе, не кепска, і нават без пандэміі. Так і шмат дзе іх нават пачалі адмяняць, то бок оно не вяртаецца. І вось я сядзеў, разважаў на гэтую тэму, над гэтым вось выразам. Ну, сонца ж, здаецца, ўсё роўна будзе свяціць. Нёман будзе плыць далей, бульба будзе радзіць далей. Як у каго? Ну, у тых, хто будзе уруплівых гаспадароў, як яна і раней. А ў каго яна не расла, яна і... Працягваюць піць далей. Абсалютна. Дык як ты думаеш, ці ёсць тады сэнс гаварыць, што вось свет ніколі не будзе ранейшым? Ну, гэта ж такія устойлівыя шаблённыя выразы, разумееш? Яны нічога за сабой не нясуць. Ну і што, ну, кожны дзень, ну, ты пражываеш дзень, і свет уже пасля этого не будзе ранейшы, таму што ў цябе нешта здарылася в гэты дзень, там штосьці там. Ты напісаў песню, ну, я вузка так накіравана, а да гэтага ты эту песню не напісаў. Вот ты уже напісаў песню гэтую, і свет уже не будзе ранейшы пасля таго, як ты напісаў. Паслухаюць людзі эту песню, іх нешта зменіцца. Ці, наадварот, нічого не зменіцца. Калі нічого не зменіцца, так ты тады будзеш пераймацца, а свет же не будзе ранейшы. Он кожны дзень мяняецца, кожную гадзіну, кожную хвіліну. Калі так разбіраць уже это выказванне. Ну, гэта ж выказванне можна і падтрымаць, таму што ну, зноўку ж гавораць, і тут таксама ёсць рацыя, што для Беларусі, напрыклад, зноўку з'яўляецца гістарычны шанец зараз вось у гэтай вайне. Хаця трэба, канешне, адразу адзначыць, што шанец з'яўляецца, ну, хіба што толькі пры адным з мноства сцэнароў, вось як гэта ўсё скончыцца. Потому что, ну, там, ці Путін пераможа, ці Украіна пераможа. Ці вялікі выбух пераможа ўсіх.
Таксама так. Ну, мне здаецца, для Беларусі з'яўляецца гістарычны шанец тады, калі Пуціна не папросту турнуць, абламаюць ему рогі, турнуць з Украіны, ён адпаўзе назад, але калі ему і шыю канчаткова скруцяць. Таму што застаецца небяспека, што атрымаўшы там па рагах ва ўкраіне, ён свайму электарату мусіць нейкую перамогу прадставіць. Ён скажа, затое вось у нас ёсць Беларусь, і мы адтуль вось як бы не выйдзем, і вось ён там і застанецца. І тады у нас атрымаецца не папросту вось цяперашняя неаб'яўленая акупацыя, она канчаткова як бы вось аформіцца. Так? Як думаеш? Ты сур'ёзна про это думаў? Мне здаецца, Я сидзеў про гэта разважаў. Мне здаецца, што тэндэнцыі вось гэтага, мякка кажучы, неабдуманага кроку, а па вялікім рахунку абсалютна вар'яцкага і незразумелага кроку пачынаць гэтую вайну, што пасля гэта ідзе тэндэнцыя на развал наогул імперыі, а не на тое, каб нейкія туды пад'ядноўваць нейкія землі. Мне здаецца, што будзе настолькі багаты вось землятрус для Расіі менавіта. Ну і для нас таксама, раз мы з імі разам. Не мы, а это начальство вырашыла заняць такую пазіцыю. Таксама вельмі неабдуманую і таксама вар'яцкую, што ўсё это будзе папросту сыпацца. Спачатку яны яшчэ там харахорацца, там да мы закідаем шапкамі, як заўсёды бывала это. І там вот зараз уже скончыліся там ракеты, скончылася это, пакуль новыя настругаюць яны там у себе на гэтых чаго стругаць-то будуць? З дрэва. Вот на этом дрэваапрацоўчым камбінаце, пакуль яны настругаюць новае, яны зараз перапыначак, там пакуль што взялі паузу, так, выйшаў там мітынг сабралі, таксама па вобразе і падабенстве беларускіх гэтых мітынгаў сагнаных. Вот сагналі, там хтосьці артысты выступілі, сярод іх былі артысты, ад якіх не чакалі это выступу. Ну, карацей, ўсё вось такое пакуль. Пакуль так яно ўсё. Але тэндэнцыя такая, што якія-небудзь ускрайкі, у якіх ёсць дыяменты, якія вымушаны ўсё это гнаць у Маскву і Петербург, они просто Саху. Ну, натуральна. А не тое, што просто прадаваць гэта свету і жыць як, ну, як мінімум, як, напрыклад, Фінляндыя жыве, як Норвегія. Не, яны там сидять, там, і там все здабыча ідзе, а тлустыя людзі купляюць сабе маёмасць у Італіі. Ёсць шанец, што імперыя разваліцца? Ну, я ж аптымістычны, я ж надзеў акуляры гэты. Так. Цераз гэта я гляджу, ну, от, разумееш, наша ўлада зрабіла шэраг такіх памылак, якія пасля якіх свет уже беларускі не будзе ранейшы. Гэта пачалося з пандэміі, як пачалі это одно, пачало грувасціцца, потым з гэтымі выбарамі. Ну, можна ж было спакойна зрабіць выгляд, што там выйграў 59%. Ну, і 53 нават. 50, хай 53. Ну, не, так нельга было зрабіць. Трэба было іх пасадзіць, іх пабіць, іх там пастраляць. Вось, пасля этого зноў Беларусь не будзе ранейшай пасля такіх ужо страшных шокавых тэрапіяў. І тут пачынаецца, а гэтыя глядзелі, можна так? І яны пачынаюць, ну, навошта это было рабіць? Ну, это ж, ну, просто не, ну, зусім. Просто, ну, каму гэта трэба? За што ідуць воеваць расійскія жаўнеры? Ні за што. Просто все ведаюць, тым болей жаўнеры, якія там прысутнічаюць, в Марыуполі, напрыклад, ці ў Харкаве, каля Харкава, там, Херсоне, яны бачаць, што іх ніхто не рады там бачыць, што няма ніякай там фашыстоўскай хунты, нікога няма. За што яны ваююць? За тое, каб там падрабаваць па кватэрках штосьці, там прывесці айфон не новы сваёй цёлке. Вось за гэта, ну... Не за гэта аддаць жыццё альбо хаця б нагу. Так. І там пакласці галаву, вухо там, ці што там яшчэ. Не будзем казаць пра розныя часткі цела. Вось за гэта, атрымліваецца, яны ваююць. Но гэта такая матывацыя, мякка кажучы, не зусім якая матывуе. Так. А людзі проста абараняюць сваю зямлю з іншага боку. Ну, што будзе з такой імперыяй, з розных частак якой пацягнуцца жаўнеры туды? І, ну, я ўжо не кажу пра тое, што шмат хто не вернецца да хаты. Як будуць рэагаваць? Там сплацяцца вакол лідера сильно? Ну, яшчэ пытанне, ці той лідар ввогуле жывы, ці засталася толькі галаграма? Ну да, можа быць, там
вышел, там нечто сказал, Так, там так, заклинило. вот на этом опошнем концерте. Сервер, так. Проблемы на сервере внутри лидера почались, и его повезли у майстерню ремонтовать после этого. Ну, бачиш, а все-таки тогда, атрымліваецца, мы все равно выходим до того, что свет сапраўды не будзе ранейшым, і у прыватнасці быць прарасійскім, мне здаецца, вось ужо ад цяперашні часу гэта, ну, зашкварна. Прычым зашкварна, вельмі кантрасна зашкварна. Калі раней можна было, там нейкі паўдурак, бо ён там ну, за Пуціна придурак. Вось. Але калі што, як бы, вот, ну, сусед і сусед. А зараз, мне здаецца, гэта такое больш на кантрасце, якраз за то, што столькі смерцяў несправядлівых, подлых і мірнага насельніцтва. Мне здаецца, вось у гэтым плане таксама адбываюцца такія незваротныя працэсы. Як думаеш? Ну, я ж про это и кажу, что все идет до развала империи. Потому что ясно, что, принамсі, ранейших стасункаў паміж Россией и Украиной, ну, пару стагоддзяў таких збольшага прыязных, як яны былі да пачатку всіх гэтых крымскіх кампаній, усёй этой лухты, мы не побачым, это будуць просто нацыі-антаганісты. А варта было толькі адціснуць Крым. Вот трэба было гэты Крым. Без этого неабходна. Просто не... Мало тэрыторыяў. Мало, хочется яшчэ хочется. Это ж як саранча. Мало, там, это ж як саранча. Там на тысячах, на десятках тысячах километров ніхто наогул не жыве. Просто ніхто в этой Сибири, там лясы, там один паляўнічы, там десятки. Там... А ведаеш чаму? Яны ж, як выявілі санкцыі чарговы раз, яны ж то самыя ствараць нічога не ўмеюць будаваць. І таму ім трэба зайсці туды, дзе ўжо ўсё створанае, і там і абрабаваць краму, і там гэты айфон забраць, там і так далей, бо дзе ён пасярод тайгі будзе там шукаць нейкі айфон, там няма нічога. Працаваць, рабіць яны не ўмеюць. І вось яны якраз ідуць туды, дзе жывуць людзі, дзе жывуць гаспадары. Божа, я бачыў гэта відэа, дзе акупанты залезлі ў кватэру да ўкраінцаў і абураліся, што ах, гэтыя хахлы Нестле едят. Яны там знайшлі вот этот слоечек з Нестле, ели, ну, чакалядная вот эта паста. І што, ах, вот яны абураліся, як это, зажраліся. А у іх няма? А дзе у іх у тайзе Нестле? Ну, у тайзе, можа, няма. Ну, атрымліваецца, як вы... Таму яны лезуць, як саранча, паесці. Аналігі яшчэ з Сергеем Пясецкім, з запіски афіцера Чырвонай арміі. Абсолютно. Як ён прыйшоў і убачыў, што у ботах ходзіць, а буржуі ўсе там. Я памятаю вось гэты ўспаміны, як заходнюю Беларусь захоплівалі чырвонаармейцы і яны ненавідзелі заходнебеларускіх сялян, у якіх вось віселі кумпякі, там нейкае мяса, а гэта вось галыцьба ішла. Яшчэ 2 кані было. Яшчэ і 2 кані было. І это вас мы вызваляць будзем. Это вы ж ёсць паны. Это вы ж паны, буржуі. Всіх вас трэба. Дарэчы, ёсць, будзем перамяжоўваць, можа, пытаннямі ад гледашоў. Дзякуй, дарэчы, спадарства, што вы разам з намі. Вось Вожык Патрыёт. Вельмі прыемна, калі з намі і вожыкі, і патрыёты. Ці вы лічыце слушная ідэя прызнання Беларусі часова акупаванай? Пра гэта вось прыватнасці на гэтым тыдні заявіў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення. Вось ён там заклікаў свет прызнаць Беларусь часова акупаваным. Пра гэта таксама Святлана Ціхановская гаварыла. Як ты лічыш, як бы трэба, не трэба, варта? Ну, а хто будзе прызнаваць? Ну, каб свет прызнаў, так, каб свет, каб, напрыклад, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый сказала, так, Беларусь сёння знаходіцца пад... На мой погляд, досыць слушна гэта. Я згодны. Таму што, атрымліваецца тады, калі яна не часова акупаваная, што мы за тое, каб это ўсё лецела туды, ад нас, нашым братам і сёстрам. Абсалютна слушна. А калі гэта, па-першае, было акупавана яшчэ доўгія гады. І тыя, хто казаў, што вось гарант нашай незалежнасці, і ад Расіі нас бароніць. І заўсёды мы казалі, што ад якой ён вас Расіі бароніць? Не, ён абароніць, калі што. Ну вот мы бачым цяпер, што такая падвойная акупацыя атрымліваецца. Спачатку адна, цяпер яшчэ акупавалі акупанты акупантаў. Я абсалютна згодны. І мне здаецца, вось
про тое, што зноўку свет змяняецца. Гэта таксама адна з гэтых зменаў вельмі важных. Калі называць рэчы сваімі імёнамі, тады ў нас і не Міністэрства абароны там Беларусі, Міністэрства абароны там акупантаў, напрыклад, тому што чым яны займаюцца? Яны усяляк дапамагаюць акупантам расійскім, якія нападаюць на Украіну, замест таго, каб бараніць беларусаў. Міністэрства супрацы з акупантамі. Міністэрства... Акупацыйная адміністрацыя, можна сказаць. Міністэрства акупацыі, просто так. Одно вялікае, больш нічого не трэба. Класны выпадак зараз быў, калі учора міністэрства, вось гэта акупацыйнае міністэрства абароны Лукашэнкі, яно праводзіла гарачую лінію. Ух ты. А навошта? У іх падгарае, паходу, таму лінія ў іх нейкая гарачая. Туды патэлефанавала адна глядачка Белсату, і яна спытала: слухайце, а што гэта такое адбываецца? Чаму расійскія войскі ў нас у Беларусі? Чаму тут пуляюць ад нас? Гэтак далей. А гэта супярэчыць гэтай апошняй канстытуцыі, якая усенародна прынятая, наколькі я чытаў. Якая пачала дзейнічаць, дарэчы, у гэты аўторак. Дык вось, гэты псеўдаміністр псеўдаабароны, але без псеўда Хренін. Дык вось гэтыя міністры, яны адказалі гэтай жанчыне про тое, што женщина, все у нас хорошо, вам не надо про это думать, вам надо смотреть телевизор. И вообще, у нас тут горячая линия не про оборону Беларуси, а про какие у вас личные проблемы есть, вопросы. Может, у вас там по коммунальных платежах что-то есть. Она пытает: так вы Министерство обороны, при чем тут коммунальные платежи? Ну, это вот такие узроень. Вот чем занимается... Я так запытались про коммунальные платежи? Так. Саженцы хорошо ли там высаживаете? Ну, правильно, а чем она еще занимается? Нормально. Вось такое міністэрства. І таму сапраўды вельмі важна называць рэчы сваімі імёнамі, і акупацыя, сапраўды ёсць акупацыя. І наконт таго, што адказнасць, сапраўды шмат зараз такіх спрэчак, там адказныя беларусы за агрэсію з боку з нашай тэрыторыі, ці не адказныя. Ну, пытанне ў тым, ці кантралюем мы сваю тэрыторыю. Калі мы пад акупацыяй, то это сапраўды не з нашай згоды. Ну, ясна, што трэба будзе прайсці у будучыні, калі ўсё гэта, дай Бог, скончыцца, што трэба праз нейкі абрад ачышчэння, безумоўна, будзе праходзіць. Таму што мы не прайшлі яго ў 90-х падчас так званай дэмакратыі, недадэмакратыі. Вось, мы тады не пакаяліся за савецкія часы, за все эти гулагі, за Сталіна, за курапаты. Мы так неяк так все так мягенько пайшло, змікшыравалася неяк так спакойненько. А потым зноў паднялі на, як это звычайна бывае. Каб, ты уяўляеш сабе, каб хтосьці там зараз у Нямецчыне праз першай асобы там ці ў прэсе штосьці там пра Гітлера казалі, што не все было там кепска. Это абсурд, такого быць не можа просто. Можа быць там на кухні. Это прыватная справа ўсіх. Але каб это сказала нейкая службовая асоба, ці это дзяржаўная газета, што гэта быць не можа. А ў нас як бы мы не пакаяліся. У нас вуліцы называюць дзяржынскімі, панамарэнкамі, называюцца усякімі катамі, у тым ліку казловымі, там усякімі сапраўднымі катамі беларускага народа. Там стаіць Калінін там на гэтым подыуме сваім нешчасны, глядзіць, што вы тут ходзіце. Там пакуль гэта працягваецца, не будзе шчасця ў Беларусі. Ну, адпаведна, калі Украіна пераможа, а Пуціну скруцяць шыю, і ў нас будзе гэты шанец, то, канешне, пачнуцца вось гэтыя працэсы дэлукашызацыі, дэрасіязацыі і дэсаветызацыі. Дэсаветызацыя, это вельмі істотна. І як тады было ў 90-х, толькі не трэба, таму што будуць супраць пенсіянеры, будуць супраць это неадназначна будзе сустрэта грамадствам. Вось калі гэтага баяцца, так потым пачынаюцца зноў гэтыя прывіды, гэтыя страшныя, крывавыя прывіды, яны встаюць і зноў ідуць у сваю атаку, толькі ўжо яны не жывыя, а страшныя прывідныя гэтыя здані. Яны пачынаюць зноў атакаваць, зноў яны... Это калі не асуджаныя. Калі не асуджаныя публічна, калі не асуджаныя, і гэта асуджэнне не замацаванае на паперы, то сапраўды можа зноўку ўзняць галаву. І вось калі свет выйдзе з гэтай вайны, свет калі пераможа
вось гэта тое, што этую навалу, тады першае, што трэба рабіць, гэта ачышчацца ад гэтага, зносіць этой помнікі, перайменоўваць вуліцы, не гледзячы на тое, што безумоўна 15% будзе заўсёды выходзіць на мітынг, а гэта будзе дазволена выходзіць на мітынг. Так вот гэты 15% я уже быў бачыў это ў 90-х. Яны будуць пад сваімі там сталінамі чырвонымі там сцягамі крычаць, што прадалі краіну, там жыдамасонам, все это. На гэта не трэба зважаць. Ну, адзінае, што калі сімволіка будзе сімволікай асуджанага злачыннага рэжыму, то яны не змогуць яе публічна дэманстраваць. Это таксама трэба разумець. Гэта варта таксама. Вось. Потым, можа быць, потым праз гадоў 150 можна у нейкіх месцах вузка накіраваных дазволіць. Ну, напрыклад, у музеях злачынстваў Ну, у музеях і так можна дазволіць, конечно. Яшчэ ты ведаеш, на гэтым тыдні я прачытаў цікавае разважанне вось наконт там калектыўнай адказнасці, там вот там мы не пакаяліся, што там як зараз нам сябе адчуваць. І я прачытаў вельмі цікавую думку пра тое, што ёсць віна, а ёсць адказнасць. Это розныя рэчы. І калі мы не вінаватыя, бо мы не кантралюем свае тэрыторыі, то адказнасць мы як дарослыя людзі павінны на сябе браць. І ў чым гэта выяўляецца, мне здаецца, якраз у стваральным. Я думаю, што мы, беларусы, як сёння частка нашых суайчыннікаў едзе ваяваць на баку Украіны, бо адчуваюць адказнасць. Не толькі гістарычны шанец, але і адказнасць, бо вось у размовах з журналістамі гэтыя добраахвотнікі падкрэсліваюць, для нас важна змыць гэтую ганьбу, якую накідвае на беларускі народ Лукашенко. Гэта гаворка пра адказнасць. Таксама шмат беларусаў дапамагаюць валанцёрамі. Шмат беларусаў я сустракаў, пішуць пра тое, што калі скончыцца вайна, яны паедуць дапамагаць адбудоўваць. І гэта абсалютна слушна. І мне здаецца, і беларуская дзяржава, новая Беларусь, яна таксама павінна браць у гэтым чынны удзел абсалютна. І вось гэта якраз гаворка пра тую адказнасць, якая павінна быць вось як у дарослых людзей, як у дарослай спелай нацыі. Абсалютна згодны. Это вельмі істотна цяпер, калі Украіна знаходзіцца ў такой бядзе, пад гэтай навалай, трэба кожнаму на сваё месца рабіць усё, каб дапамагчы украінскаму народу. Всё, што ты можаш. Можаш пісаць штосьці, пішы, можаш там прынесці нешта, ахвяраваць всё, што можаш, грошы, там, ежу, нейкія рэчы, то гэта вельмі істотна, каб гэта рабілася пастаянна і менавіта намі, беларусамі, каб сапраўды не западозрылі ў тым, што ты сімпатызуеш вось гэтаму вось зэту. Дарэчы, у цябе ёсць версія, чаму яны выкарыстоўваюць лацінскія літары, а не... Мне настолькі гэта непрыемна, таму што я ведаю, што быў беларускі музычны праект, які называўся Z калісьці. А мне, як шкада за героя майго дзяцінства Зорра. Зорра. У праекце Z это выкарыстоўваўся знак Зорра таксама, таму што это як бы, рэвалюцыя. Яны взяли і спаскудзілі вось гэты Z цяпер. А якая версія? Чаму не кірылічныя? У іх, дарэчы, паводле закону ў Расіі все мовы усіх народаў, яны павінны ўжываць кірылічную сістэму правапісання. Яны нам, напэўна, нешта наблыталі, як заўсёды. У іх ім трэба было напісаць кірылічна «і». А яны взяли і бокам его напісалі, хутчэй за ўсё. І вот паехалі танкі з гэтым «і». А «і» это што называлася? Што, якія версіі? «І». Играем в войну. Что-то такое. Ідыёты. Я, дарэчы, бачыў тлумачэнне ад кагосьці з іх, которые вераць у рэптилоидаў, про тое, што Z это, оказывается, древнерусская буква. Древнерусская буква, якая означает землю, и там, гляди, рыска сверху неба, рыска снизу земля, а рыска посередине это заслона для земли ад нечистых сил. И это было знойдено на бересте, правда? Калісьці. Я думаю, что это знойдено в неким диагнозе, видишь? Ну так, это было на бересте было знойдено, где там, як называется города старые, Нижний, господин Великий Новгород, вот там где было. А, хотя Новгород, которые они сами спалили и захопили, так, и подъеднали.
Добра, вот тут Вожик Патрыёт піша про то, як лічыцца, што хацелі сказаць прапагандысты, якія прывязлі мех бульбы да амбасады Украіны. Гаворка пра сённяшнюю акцыю. Паспяховую акцыю крэатыўную. Вось гэтых дзяржаўных прастытутак на чале з малодшым Гайдукевічам, з малодшым Азаронкам. Ну, як яны проста фрыкі. І фрыкаў, вось гэтых, так. Прастытутак і фрыкаў, якія прыехалі да амбасады Украіны, і вось гэта такі быў як адказ, памятаем, напярэдадні украінскія памежнікі гэтым паслам Лукашэнкі ва ўкраіне, яны 30 срэбранікаў кінулі. Ось, і зараз такі вось адказ бульбы. І сапраўды, а чаму бульбы? Ну, яны проста праводзяць акцыі свае, як яны праводзяць і адукацыю, і шмат якія рэчы яны праводзяць для галачкі, як ты ведаеш. Это яшчэ савецкага часу так павялося. Прыйсці на мерапрыемства азначылі, а потым я не пайду на гэты канцэрт, я лепей паеду там да хаты і буду там котлеты рабіць. Вось. Ну, так яны і робяць, яны для галачкі, яны прыйшлі, што там какую-то бульбу придумалі, ну ж бульбашы, да, давай бульбу. І все, мало таго, што яны туды прыйшлі пратэставаць перад амбасадай, невядома перад чым, то есть невядома навошта і каму яны это, таму што яны маглі падумаць, каб яны былі нармальныя людзі, якія разумеюць ланцуг прычына следства, і калі крама пра яны ж ведаюць, што калі працуе прадуктовы магазин, правда? І з якога часу вінаводачны аддзел. Ну яны чамусьці не ведаюць, што амбасада Украіны ў нядзелю не працуе. І вось яны прыйшлі пратэставаць, там нікога няма, канешне. Кізім, наколькі я разумею, як ты мне сам распавёў, я это не чытаў, ён быў на набажэнстве ў гэты час. У чырвоным касцёле, ну, там, дзе маліліся якраз за Украіну. Вось, натуральна. А я думаю, што яны ж не толькі прастытуткі і фрыкі. Я думаю, што яны яшчэ і сцулі. Ведаеш, таму што, а калі б украінцы былі на месцы, маглі б выйсці і наваляць? Таму і выбралі, калі нікога няма. Ты думаеш, это так яны прадумалі, што ясна, што нікога не будзе, а тады мы і... Канешне, так не так страшна. Тады яны вельмі разумныя людзі, канешне. І акцыю прывялі, і бульбачку з'елі. Ну, от нармальна. Наконт бульбы сапраўды... Бульбу, яшчэ бульбу трэба у такой традыцыі таксама, вось этой афіцыйнай беларускай, яны бульбу эту высыпалі, украінцы это не ўзялі, канешне, амбасада не працуе, потым пад покрывам цемры яны прыйшлі, эту бульбу сабралі і да хаты прынеслі. Ну, сапраўды, гэта настолькі глупа з гэтай бульбай. Чаму менавіта бульбу? Можа, таму што срэбра няма, манетак няма. Там у кожнага памежніка жменя манетак знойдзецца, а ў гэтых все бульба. Бульба, ну. Нездарма ж зараз паводзілі шэраг абмежаванняў на валютныя аперацыі, там толькі $100 зараз можна зняць, і ввогуле на іх там купіць штосьці. Это зусім. Для беларусаў, для сярэдняга беларуса это такая трагедыя, што даляры, ну ясна, ну паглядзім, як будзе развівацца эта тэндэнцыя з далярамі. Ну бульба таксама валюта. Ёсць яшчэ пытанне, вот у Вожыка Патрыёта, як заўсёды, шмат пытанняў, гэта вельмі класна, але хацеў прапанаваць пытанне ад Марыі. Чаму ў нас не атрымліваецца аб'яднацца як летам 2020 года? Мне задаеш пытанне? Ну, я думаю, што это Марыя, тут уже выдалілі гэта пытанне. Мы досыць аб'яднаны цяпер все ж такі, у параўнанні з перыядам да лета 2020 году. Это бачна і за мяжой, і на базе у Беларусі. Просто цяпер, ведаеце, пасля прыняцця такіх законаў, тое, што людзі выходзяць на мітынгі антываенныя, то гэта, мне падаецца, што это блізка да подзвігу нешта. Я абсолютно згодны. Потому што все ведаюць, што іх могуць падкінуць што-небудзь крымінальнае. І все роўна людзі выходзяць, і тое, што завінцілі 590 чалавек, ну, нешта такого кшталту, а не, павязалі зусім 900, ну, пасадзілі на суткі, там нешта каля 600. Ну, гэта просто, я здымаю капелюш, што беларускі народ не зломны, насамрэч, таму што, ну, куды ўжо выходзіць, все ж ясна. Ясна, што зноў это... выйдуць, будуць біць, і білі, і здзекаваліся. Так, на гэтым тыдні, калі выходзілі, яны сведчылі, што іх і труцілі газам, і білі, ламалі рэбры, білі галавой аб сцены, і усяляк здзекаваліся. Ну, акупанты. Ну так, себе паводзілі. Але казаць пра неаб'яднанасць, ну, пачакайце, ну, мне здаецца, што крышачку трэба, каб проста
Паднесці запалку трэба, потому что ну, калі ўжо так прыціснуць народ, як яны прыціснулі. Зараз яшчэ прыціснуць санкцыі. Ну што, все будуць сидзець і бульбу ты есці. Ну, мне здаецца, што і так пратэсныя настроі у большасці часткі грамадства з 20-го года нідзе не падзеліся. А ведаеш, чаму я вось читаю і табе адразу адресовую? Потому что я заўсёды пазітыўненька все раз. Не там. Не, что? Потому что мне так приемно вот, слухаць цябе і бачыць, што нашы думкі супадаюць. Нават у адказу. Якія вы малайцы. Я абсолютно згодны. Якія два лядоўцы класныя. І мы таксама аб'яднаныя. Яшчэ, ну, конечно. Я, дарэчы, таксама абсолютно згодны з тым, што няма ніякага раз'яднання. Нема. І тое, што ў 20-м годзе здарыўся гэты цуд, і тое, што беларусы ўпершыню пабачылі, колькі нас насамрэч шмат, усе наступныя дзеянні лукашыстаў, яны былі накіраваны на тое, каб беларусаў падмануць, зноўку прымусіць верыць, што нас мала, што мы зноўку ўсе там перасварыліся, што мы зноўку там адзін аднога ненавідзім, і што не мае сэнсу і так далей. Вы заўважце, яны намагаюцца вось толькі гэта нам і ўцюхаць. Разумееце, а насамрэч людзі застаюцца у адзінстве. Я тут вот, не так прыемна было, што нас зноўку супалі. Так, тут мне компліменты. Добра. Вожык патрыёт. Дэкамунізацыя павінна адбыцца абавязкова, бо амаль у кожнай вёсцы дагэтуль Ленін стаіць. Я хочу задаць пытанне. Як ты лічыш, што рабіць з ленінамі? Таму што мы ведаем, ну, прынамсі, два прыклады. У Літве ёсць парк Груціс, здаецца, называецца. Он там недалёка ад Друскенікаў, і іх туды пазвозілі, і там такі вось музей пад адкрытым небам, там ёсць такая кавярня класная, там такія девачкі-піянерачкі такія вот. І вот ходзіш, глядзіш, і адначасова там досыць сур'ёзнай экспазіцыі, там вось баракі паказаны, у якіх там літоўцаў перавозілі ў Сібір. Ну, такі велізарны такі комплекс зрабілі. І ёсць прыклад Украіны, дзе нашы такія больш вясёлыя і гумарыстычныя паўднёвыя браты, яны палову паразбівалі, а палову там перафарбавалі, перарабілі ў розных там украінцаў. Табе што бліжэй? Альбо, можа, у нас нейкі свой трэці шлях? У нас трэці шлях. Ну, па-першае, я хочу сказаць пра этих леніных у вёсках. Хутчэй за ўсё, гэта даніна такому паганству беларускаму старадаўняму. Таму што беларускі народ, он каранямі ў гэтым паганстве, он до конца так не хрысці не зваўся. І все роўна вот камяні гэтыя, што фарбуюць камяні, пішуць там беражыце лес, это ж сакраментальныя нейкі. Вот камень валуны ты стаіць каля дарогі ўжо пафарбаваны, і сечаты, нейкі сакральны сэнс ёсць. Это Ленін таксама, вот 100 до такого поставілі, і он стаіць, там такі Ленін. Ну, можна да яго там падыходзіць, хто зацяжарыць не можа, там пацерці яму там руку, там ці штосьці яшчэ, і ўжо можна і цяжарыць. Можна, каб у этого Леніна быў нейкі там служка, які прыводзіў жанчынаў, рабіў нейкі абрад там. Ну, тазаронка, мне здаецца, можна вот прыстроіць. Можна нейкіх гэтых, так. Но, калі казаць больш-менш сур'ёзна, дык у нас у недалёкай будучыні мусіць быць так, што кожная вёска, кожны там райцэнтр, ці як это все называецца, мае сваю адміністрацыю, якая не адтуль не вертыкальная, адтуль не прызначаецца. І як вот вырашыць гэтая вёска, што ім з гэтым Ленінам рабіць? Патрэбна нам, не патрэбна, перафарбаваць яго, запрасіць мастака з Менскага авангарднага, каб яму там наліпіць там нейкую, можа быць, перафарбаваць, яму там прыгожую кашулю там зрабіць у кветачкі. Там, ці наогул яго так абстрактненька, ці у стылі Сальвадора Далі, яго так выцеку на такіх нагах, напрыклад. Слухай, як ты крута выкруціў на самакіраванне, ну, што кожная вёска сама мае вырашыць. Яны самі вырашыць наконт гэтага Леніна. Круто.
Адзінае, я хацеў бы дадаць, што большасць гэтых Ленінаў, насамрэч, яны ў жахлівым бядотным стане. Там же яны ж, у каго там рука адвалілася, у каго там галава, там ее пастаянна прыклейваюць назад, яны там гіпсавыя, яны там калічныя такія. І большасць з іх, насамрэч, у дрэнным стане, іх папросту можна... Большасць давядзецца утылізаваць проста. Ну так, яны самыя разваляцца, нават калі з імі нічого не рабіць, папросту не аддаваць бюджэтныя грошы на гэта. Фарбуюць, пад этой фарбай там уже такія расколеныя, фарбуюць, на этой фарбе толькі трымаецца. Так, як у маўзалеі тое, што ляжыць. Так, там таксама толькі гэтая абалонка. Там толькі абалонка нейкая ёсць. Я, дарэчы, даўно чуў такое меркаванне, што ў Беларусі варта аднаго Леніна пакінуць, только там пытанне, куды яго ўсунуць, это вось, который стаіць там у цэнтры ў Менску, перад, што там, Домам Урада, што у вас там? Дом Урада. Дом Урада, да. І таму што там не папросту па-беларуску напісана, а там напісана Тарашкевіцай на ім. Вот, там надпісы там нейкія ёсць пад гэтым Ленінам. Ну, я про это нічого не ведаю, на жаль. Ну, ён як помнік, быццам бы адпавядае там нейкім там... Адзін можна кудысьці ўсунуць. Можна, на Атулева трэба прыбраць, ну куды-небудзь можна паставіць там за горадам, ну якой-небудзь там... Дарэчы, у нас жа ёсць населены пункт, называецца Ленін, нешта такое. І ён натуральная назва такая. Так. Ну, вось туды яго і завалакся. А вот это ты поддался на мою провокацию. Не, ну вот ты поддался на мою провокацию. Сапраўды, что я кажу такое? Ён же просто называется Ленин, там ці Ленина. При чым тут до гэтага Ленина? Уяўляеш, можа ты пакрыўдзіў зараз усіх. Не, гэтага, ну я пакрыўдзіў, напэўна. Ну гэтага трэба, можа быць, неяк так арт вырашыць. А можа на мяжу з Расіяй, каб яны туды глядзелі? Страшно. І вот няхай шчасціць там, вот, і яны паказваюць. А мы яго разбамбяць. Правакаваць будзем. Добра, не трэба. Лепей аддадзім на адкуп вяскоўцам. Это самае. Вяскоўцам кожны за свайго Леніна адказ, што хоча з ім, то і робіць. Ну, дэмантуюць, робяць арт-аб'ект з яго. А гэты галоўны Ленін, ну, трэба павырашаць. Трэба пагаварыць з мастакамі, з дызайнерамі, з архітэктарамі, як лепей куды яго там. І так давядзецца ў Менску, прынамсі, давядзецца ў Новай Беларусі вельмі шмат якіх архітэктурных аб'ектаў найноўшага часу давядзецца дэмантаваць, на жаль. І гэта такая непрыемная праца, але трэба так будзе зрабіць. Напрыклад, палац братоў Карычаў каля палацу прафсаюзаў на цэнтральнай плошчы, якая называецца плошчай рэспублікі. Я не ў курсе сталічнай тапанімікі. Ну, вось, карацей, у цэнтры, вось там новы збудавалі такі бялюткі, такі прыгожы з чорным шклом, такі прыгожы. Но за гэтыя рэчы трэба, конечно, людзей прыцягваць за адказнасць, што на цэнтры горада такое будуюць. Ну, раз уже не прыцягнулі, ну, давядзецца гэта ўсё дэмантаваць, на жаль. Чаму, на жаль? Маё гарадзенскае сэрца, як чым это такім прыемным? Бальзамам папросту пераліваецца, вось слухаючы цябе, калі ты кажаш, што гэтыя гаргары ў цэнтры трэба дэмантаваць. У нас тое ж самае, абсалютна. Альбо гэта некім пінскі, які каля цырку на Свіслачы, ён як архітэктурны аб'ект не кепскі. Ну не там жа ж яго трэба было ўплішчаць, куды вы ўплішчылі. Калі яго можна перанесці куды-небудзь там за Ждановічы туды, то будзе нармальна. Но калі нельга перанесці, давядзецца проста дэмантаваць. Я, дарэчы, быў, ну, уже напрыканцы этой тэмы, як кропка. Я быў калісь у Берліне, там на пачатку ці ў сярэдзіне 2005 год, здаецца, быў. І мне там мой сябра, немец паказаў, вось, у нас ЦК партыі тут стаіць, забыўся, як называецца. Он такі пачварны, як все савецкія будынкі. І он говорит, вот мы закансервавалі, разбіраць яго, дэмантаваць вельмі дорага, напэўна, он так і будзе тут стаяць. А я прыехаў праз 2 гады, яго няма. Знайшліся сродкі і падумалі, што будзе стаяць абы што тут у нас у цэнтры. Яны взялі і хутенька вельмі яго знішчылі, вывезлі. А цяпер уже ніхто не памятае, што он там стаяў насамрэч. І таму, калі мы гаворым пра тое, што свет змяняецца, не будзе такі, як ранейшы, у Беларусі пасля перамогі Украіны і ўсяго свету над гэтай А перамога Украіны, это і перамога ўсяго свету, і перамога Беларусі сапраўднай, у тым ліку. То адбудзецца дэмантаж не толькі палітычнай сістэмы, але і вось гэтых архітэктурных гаргараў. Між тым, калі мы так взялі і пераскочылі на беларускія тэмы, вось нас папракалі у тым ліку, што як это вы забылі пра Беларусь. А мы вось так пераскочылі на беларускія тэмы, то ў мяне тады вось яшчэ адна тэма наўздагон гэтым Леніным. Адзін з затрыманых
на гэтым тыдні выйшаў у Менску і распавёў праваабаронцам пра тое, што замест туалетнай паперы ім выдавалі савецкую Беларусію. Я чытаў, так. Ёсць у цябе нейкі каментар на гэтую тэму? Ну, у іх апроч этой савецкай Беларусі нічого не было, а з паперы уже дэфіцыт, таму што ёсць ж некаторыя там, ну не эмбарга, но прынамсі хтосьці прыпыніў штосьці там, у нас сваю, напэўна, ну, не такая ўжо багатая вытворчасць сваю туалетную паперу, они недзе куплялі. У тым ліку і ва ўкраіне, я ведаю, што куплялі. Я нават купляў такую, была в гандлёвых цэнтрах была. Вось, а тут, ну, бачыце, прыпынілася гэта. Яны ўсё, што маглі, то і той трэба ухваліць этой дзеянні турэмнай адміністрацыі, таму што не проста нічога власна. Можа, гэта ідэалагічная дыверсія была? Ну, можа быць, яны ўжо такім чынам пачынаюць падстрахоўвацца, а вот мы вот так вот зрабілі. Это ж газета, дзе шмат вусатых партрэтаў. Так. Ну это было як за савецкім часам, вот чальцы палітбюро там, альбо там Брежнеў на пярэдняй там паласе, і потым все это як бы такая безадкідная вытворчасць іх гэта, а потым оно уже вісіць на цвічку там недзе ў прыбіральні, і так вот ідзе это все. Ну, калі сур'ёзна, то, канешне, я згодны з тым, што гэта можа быць і такая прыкмета эканамічнага характеру. Ну, я так само думаю. Потому что узгадаем Венесуэлу, где самым верным офицерам выдавали по пачку туалетной паперы, бо у цэлай краіне, якая самыя вялікія радовішчы нафты мае, там 200 тысяч тонн золота там яны маюць у сваіх запасах, при этом у іх не было нават туалетнай паперы. Я скажу болей, за савецкім часам я яшчэ захапіў, і просто нідзе не было. Асабліва, калі ў цябе была сухая калбаса сервелат, там штосьці, яшчэ не сасіскі, вот некаторыя рэчы з прыкмету багатай сям'і ці набліжаны да нейкіх пайкоў, там гэта ўсяго. Вось калі ў цябе было гэта, то ў цябе была таксама і туалетная папера. Ну, это прадмет раскошы быў. Так, а ў большасці сем'яў была эта савецкая Беларусь. Вось, вяртаемся кудысьці туды. Тут, дарэчы, Жыве, наколькі я разумею, піша нам, што Лявона на пасаду першага мэра вольнага Менску. Лявоне, ці хопіць у цябе на гэта, акрамя натхнення, часу? Ці як? Я б не хацеў займацца. Што з музыкай, што з творчасцю? Я б не хацеў займацца гэтымі, быць крэпкім хозяйственником, это не маё абсолютно, потому что, калі вы хочаце, каб я заваліў всю працу ў Менску, там, з гаспадаркай зусім, я в этом абсолютно некомпетентны. Я просто могу сказать, что псуе аблічча гораду, могу раскрытыкаваць і сказаць, што не псуе, што удалы праект, рэкамендаваць нешта. А так, каб я там сидзеў у кабінеце і казаў, так, адправіць бригаду туды, і каб сёння не бачыў этого будынка, ясно? Вот давайте, пошли. Я не уявляю себе в этой ипостаси. Я покуль что хочу пописать песни. Мне падаецца, што... Які будуць натхняць будучага мэра і вот зробяць яго нармальнага чалавека. І гэты мэр будзе нармальны наш чалавек, з нармальным светапоглядам, сучасны, які будзе глядзець нармальныя фільмы, слухаць нармальную музыку, глядзець нармальныя карціны, і ён проста не здолее абысціся без гэтых захадаў, пра які я вам казаў. Вот, дарэчы, Таня Пинута пишет, что птицы какают на Ленина часто и не моют в деревне Ленина. Тут шмат про Ленина такая тема животрепещущая. У вёсцы есть что мыть, уже и Ленина мыть. Ну, может быть, мыюць там по загаде раз на год. И тут измываете фарбу, и разом с фарбой на пэўнай часткі адваливаются от Ленина, калі мыть его пачаць у вёсцы. Таму і не мыюць хутчэй за ўсё. Так ты его, это ведаешь, ёсць такі выраз не руш гаўно, каб не воняло, а ёсць падобны выраз, што не руш, бо развалится. Уже стаіце і стаіце ўжо. Яго нельга мыць, таму птушыны экскременты толькі замацоўваюць. А гэта таксама ідэалагічная, слушная ідэалагічная дыверсія. І вось птушкі, яны на нашым баку. Ідзёт сам настоящий, піша, жыватрапещущае пытанне мае. Што рабіць з цяперашнім беларускім войскам, куды іх падзець пасля, на што яны вартыя? І гэта пытанне, оно яшчэ цікавае тым, што зараз якраз зноку у інфапрасторы, асабліва украінскай, з'явіліся паведамленні пра тое, што яны вось якраз і ўжо і вот все-таки рыхтуюцца да гэтага ўварвання. І вось на тле вось гэтага трындзіца, вось такое ёсць пытанне. Што рабіць з беларускім войскам? Тут все элементарна, што з ім рабіць.
Абсолютно элементарно. Трэба скасоўваць гэты вайсковы абавязак. Можа, замест яго нейкай... Калі ты хочаш, то можаш. Я б так сказаў, для вот 18 гадоў. Хочаш, ідзі давай. Не хочаш, ну, альтэрнатыўненькае што-нибудь там так. Альбо так, альбо чыста кантрактнае. Хочаш, давай, калі ласка. Таму што гэтыя вось людзі, якія там 1,5 году ці год просто марнуюць на этой дзяржаву ў дзяржаве за бясплатна амаль што. Я ж служыў і ведаю. З таго часу нічого не змянілася, мне распавядалі. Калі такім, як я, папракаюць, скажуць, ты не служыў, не мужик. Так не мужик у чым, што я там траву не фарбаваў? Менавіта, што прыходзіць... Ну, гэта гісторыя вайсковая, гэта просто абсурд. Гэта дзяржава ў дзяржаве, якая абсалютна знаходзіцца на нейкім рэчышчы тэатра парадокса. І людзі, якія там, яны вымушаны існаваць паводле гэтых абсурдовых абсалютна законаў. Трэба мяняць, просто ўсё вырызаць і пачынаць з нуля. Таму што мы ўсё роўна, ну, не дай бог зараз пашлюць нейкія групоўкі туды, які я б не раю, таму што, ну, все ясна, што чым это скончыцца для гэтых людзей, які туды пойдуць, не кажучы пра тое, ты тэрміновая служба, ты навогул без шансаў. Калі ты там нейкі там спецназ, круты, там без шансаў таксама, но можа быць крышачку долі это працягнецца, знаходжанне там. Вось. Просто я ведаю знутры, я ведаю, што гэта такое. Вам расказваюць там, што у нас там это все просто... Это яшчэ горш, чым... Жабаў на камеру ядуць, блокі гіпсавыя разбіваюць. Ну, бабулек ганяць студэнтаў, там ламаць, там без збройных людзей там збіваць на мокры яблык, ламаць косць. Это, ведаеце, ну, любые гарылы зможа. Это спакойна. Тут, ну, асабліва, калі вас 50, а там 5 чалавек. Але, ну, вось. Гэта мусіць быць нармальная кантрактная сістэма, дзе трэба пазбыцца ад гэтай завалу этой савецкай вайсковай тэхнікі, якая, ну, она не гніе, там даглядаюць, конечно. Так ёсць паведамленне, што з Віцебску пад Берасці там 2 тыдні едуць, бо кожныя 10 кіламетраў ламаюцца. І я табе распавядаў у першы наш вось гэты ваенны стрым, што гэта за тэхніка. Калі ты памятаеш. Трэба, каб вось гэта ехала ўсё, эта калёна, за ёй ехала яшчэ батальён, які рамантуе гэта ўсё. Таму все это карэнным чынам трэба пераглядаць. Гэта просто поўны абсурд. Ну, ясна, што абсурд, п'янства і ідыёцкія загады. Вот все, што там ёсць. І гэта дзеянне паводле такой схемы, якая сама сабе вычварная і крышачку ўзятая з турэмнай схемы. Таму што все на ўсіх крычаць, всем абавязкова трэба, каб мат быў трохпавярховы. Пастаянна гэты крык... Ніякай самапавагі, адпаведна, ў жаўнераў няма. Перад шэрагам вайскоўцаў, это прынята, які-небудзь камбат будзе прапясочваць якого-небудзь камандзіра роты. Калі стаяць жаўнеры тэрміновай службы, яны ўсё это чуюць, ну гэта ж ясна, што это парушэнне субардынацыі, па-вайскову кажучы. Гэта ніхто на гэта не глядзіць. Адзін крыху вышэйшы начальнік за ніжэйшага будзе браўсці на этого ніжэйшага. Тая ж самая дзедаўшчына, калі ўзяць, што паўгода ты церпіш, ты цярпілам ты становішся, потым яшчэ там, а потым сам б'еш. Ну такі ж самы цярпіла, толькі который дарваўся. Я згодны цалкам, што павінна адбыцца рэфармаванне тотальнае папросту. Па-першае, все камандаванне, которое сёння там прадстаўнікі сапраўднай 5-й калоны расійскай, ну, павінна быць вытурнутая. Это тыя, хто каму пашчасціць пазбегнуць лавы падсудных, а все астатнія гэта толькі кантрактнае войска па найлепшых абсалютна заходніх узорах, каб трэнавалі. Прыклад можа быць, вось літаральна учора я глядзеў там на Ютубе відэа, дзе распавядалі пра беларускіх добраахвотнікаў, якія ў Кіеве, і што вось яны там рыхтуюцца, бо там падрыхтоўчы перыяд, па найлепшых заходніх стандартах, у іх вельмі, там некалькі чалавек з французскага легіёну, яны ўсе вось гэтыя навыкі, яны папрыносілі, і вось гэта вось такія стандарты высокія. Французскі легіён гэта страшна. І вось гэта павінна быць, і акрамя гэтага, мне здаецца, я можа адразу скажу сваё стаўленне вось наконт там НАТО, не НАТО. Ну, в прынцыпе, не блага было бы туды перайсці, але пакуль да яго дойдзеш, это вялікі абсалютна прамежак, павінен быць развіцця самой краіны, развіцця ў тым ліку войска.
За гэты час нам варта кіравацца на такія рэгіянальныя звязы, это зноўку ж той жа балта-чарнаморскі звяз, і адпаведна вайсковыя звязы рэгіянальныя могуць быць украінцы, беларусы, Мне падабаецца гэта балтыйскія ідэя. краіны і вот палякі, да прыкладу. Все, вось гэта тое, куды развівацца. Але тут яшчэ адзін вельмі важны момант. І зноўку у нас ёсць прыклад Украіны, мы бачым, што акрамя таго, што больш за 3 мільёны з'ехала за гэтыя пару тыдняў вось гэтай адноўленай вайны з Украіны, 320 тысяч чалавек вернулася, каб ваяваць. Сотні і сотні тысяч людзей запісаныя ў тэрытарыяльную абарону. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра высокі патрыятызм, нацыянальны дух. І гэта вось таксама павінна быць далёка не ў апошнюю чаргу ў грамадстве. І гэта вось, калі мы гаворым пра будучыню войска, войска магчымае вот нацыянальна тады, калі людзі будуць патрыётамі, калі сапраўды будуць любіць Беларусь, калі незалежнасць Беларусі гэта будзе такая абсалютная аксіёма для ўсіх. Вось, і мне здаецца, і адпаведныя салдаты такія ж самыя будуць. Ну і калі будзе, безумоўна, калі будзе адміністрацыя, гэта не проста арыстакраты там са шпіцамі на руках, а это будуць людзі, якім давяраюць, якіх, не пабаюся этого слова, любяць сапраўды. Вот ведаеш, цябе любяць і вот не адстаюць. Вот Олег Пуцік піша, а культурным дарацца мэра. Давайте доживем до этого моменту, калі прапануюць, тады будзем разглядаць гэтыя прапановы. Добра, тут ёсць пытанне... Я вось падумаў, што зараз пра войска, потым, як пачнем гэта ўсё, што ў новай Беларусі, якая будзе пасля вось перамогі дэмакратыі і прагрэсу ва ўсім свеце, што нам трэба рабіць, так нам там на некалькі гадоў, дай бог, каб некалькі гадоў, таму што, глядзіце, все сістэмы гэтыя, яны не працуюць наогул. Войска, ну, ясна. Праваахоўная сістэма, ну, абсалютна зразумела. Адукацыя, ясна. Медыцына, ясна. Сельская гаспадарка, ясна. Все гэта нейкім там сурагатамі замененыя такім і для галачкі. Все для галачкі. А вось ты другі раз ужо кажаш для галачкі, а я все хацеў пажартаваць. На гэтым тыдні ЗША ўвялі там чарговыя санкцыі, у тым ліку супраць там грамадзянаў Беларусі, і туды трапіла галачка Лукашенка. Ты ведаеш, і вось... Бедная, ну за што? Дзеля якой галачкі? Ну за што яе ўжо? Дарэчы, Ірына Слыш цябе вельмі падтрымлівае, піша, што згодна з Лявонам, кожны павінен займацца сваёй справай. Мэр гэта пра гаспадарку, а не творчасць. Ну я б вось тут, калі дазволіш, я бы трошачкі не пагадзіўся. Все-таки не толькі пра гаспадарку. Все-таки, ну, па-першае, мэр гэта выбарная пасада, гэта пасада, гэта венец самакіравання гарадскога. І людзі, калі выбіраюцца, чалавека, які вось душою і сэрцам вось з гэтым горадам, гэтым населеным пунктам, і гэта, ну, пра ўсё, гэта вось чалавек, якому да ўсяго ёсць справа, абсалютна не толькі пра гаспадарку. І наконт творчасці. На мой погляд, што мэр, калі ён добры мэр, он мусіць быць творчым чалавекам. Он мусіць творча падыходзіць да гэтых всіх пытанняў. А не просто, что так быстренько. Знову возникает привид крепкого хозяйственника, мандатровый шаг. Ну так, а то у нас все, вот мэр занимается только колхозами. Ну, по-перше, у нас нема мэров, але вот те, которых называют старшыні там гарвыканкам, они, правда, занимаются некими колхозами, больше ничем. Зрэшты, и их президент, который еще и президент ОМОНа, он же так само, только вот, что он ездит, это инспектуя заводы, гэтым кіраўнік дзяржавы павінен займацца. А инспекция завода выглядае, як, вот, зноў казали про войска, она выглядае на 100% визит генерала у воинскую часть. Это выглядае, ну-ка, покажите мне туалет. А у вас вон павучина висит. Ну и пошло-поехало. И все, знову ты ланцуг это на того накричав, то на того, это ему на эту морду мог дать. Нижейшему этому, за то, что павутина там висит. Ну все это, знову же, такий галочный абсурд. Есть питание от Ирины Слыш, знову ж. Как вы думаете, когда начнут останавливаться предприятия из-за отсутствия сырья и комплектующих, массовая забастовка будет возможна? Ось тут вельми тяжкое такое питание.
А вот я не подкажу свое меркование, мне цікаво, что ты Такое думаешь. цяжкае пытанне. В прынцыпе, масавая забастока она мусіла быць у 2020 годзе, на мой погляд. 26 кастрычніка, я памятаю. Ну, Хотя она повинна была и раней быть, это абсолютная Так, правда. і як не дзіўна, чамусьці людзі, якія, можа, не адзін чалавек мне это казаў, людзі, якія знаходзяцца яшчэ трохі да рысы беднасці, яны працуюць на гэтых заводах, якія нічога практычна не вырабляюць. То бок это ты просто ходзіш на працу, там нейкім что Золотые слова. Нешта Класс. там забіваеш нейкім малатком, это нікому не трэба, оно ідзе на склад, потым оно зноў там расплаўляецца. Та они ж з'ядаюць толькі грошы бюджэту. Натуральна. Все флагманы, яны датацыйныя. Ад гэтага нічога не залежыць, але можна было, ну, хаця б там для тут уже не для галочки, а просто для выдатной картинки зрабіць тую забастовку, показать, что ну супраць, в один день не выйсці на працу. Не, яны пачынаюць, у нас же крэдыты, у нас же тое, Таму я не могу даць дакладны прогноз. Мне здаецца, што гэтыя людзі, якія і так бедныя вельмі. Это як, ну, як у этом барадатым анекдоте про тое, что так что, папа, цяпер ты будешь меньше пить? Нет, ты Нет, будешь сынок, меньше. цяпер ты будешь меньше есть. Слухай, ты вельмі класна сказаў пра вось тое, што яны там і не вырабляюць, это вось дадзены ўсплывалі пра гэта, што асноўныя флагманы беларускай эканомікі, дзяржаўныя прадпрыемствы, яны все датацыйныя, яны папросту з'ядаюць бюджэт, і насамрэч было б эканамічна больш выгодна спыніць гэтыя заводы, а просто выдаваць тыя ж самыя заробкі гэтым людзям, просто каб яны не скручвалі зноўку гэтыя там трактары, напрыклад, которые папросту ржавеюць, а это ж таксама дадатковыя грошы і так далей. Ну, мне здаецца, што калі мы гаворым пра усеагульны страйк, то мы чамусьці забываем значэнне слова «усеагульны». Всеагульныя гэта не толькі працаўнікі заводаў, это не толькі працаўнікі вось гэтых дзяржпрадпрыемстваў. Гэта ўсе. Мы павінны памятаць, што прыватны сектар складае велізарную долю ў беларускай эканоміцы. І вельмі важна, каб выходзілі якраз у страйк, страйкавалі усе. Калі вось працаўнікі гэтых буйных прадпрыемстваў, ну, тому што іх шмат, і гэта для карцінкі, для падняцця духу, это было б вельмі круто. Плюс гэта удар па псіхіцы Лукашэнкі, который застаўся ў Савецкім Саюзе, для яго вось тое было яшчэ вось вельмі важна, што завод гэта вось асноўнае. Але павінны выходзіць і тыя, хто насамрэч эканамічна трымае нашу краіну. Усе павінны выходзіць. І пытанне, калі гэта будзе, это вось, ну, першы крок. Это калі мы будзем разумець пад гэтым страйкам, страйк усіх, а не толькі вось ну, всеагульны страйк натуральна. Калі ты ў банк ідзеш, а банк не працуе. А банк не працуе. Добра. Я зараз зірну, ну вот давай, гаспадарства, вы не супраць, мы ўжо гадзіну тут стрімім. Ёсць одно пытанне, і все-таки оно такое і музычнага характара, і трошечки да, вот, і палітычнае. И можно на этом и скончим. Чекай, а куда это уже его прибрали? Так, секундочку. Во. НМ, калі кириллица, альбо HM піша, як вы лічыце, якая верагоднасць таго, што ПУ у найбліжэйшы час пойдзе на канцэрт Кабзона? Такое пытанне. Ну, класнае ж пытанне. Ну, верагоднасць, безумоўна, досыць вялікая. Час нервовы. Той ПУ, про якого вы гаворыце, я спадзяюся, это тое, што я думаю. Чалавек не малады, хаця, конечно, спортсмен, і жыве ўсіх жывых, я разумею, але, ну, час стрэсавы, нават шокавы, можна сказаць. Потым я бы, думаючы пра Расію, я б не давяраў там бліжэйшым атачэнню. Ну, хаця яно знаходзіцца за там колькі метраў на іншым канцы стола. 30. 30. Ну, напрыклад. Ну, вось. Ты ведаеш, на гэтым тыдні, чаму я гэта пытанне таксама зачапіўся за яго, на гэтым тыдні з'явілася інфармацыя ад украінскай выведкі, што у Расіі разглядаецца магчымасць вось палацавага перавароту, і магчыма свае ж яго і кокнуць з гэтага ПУ. Мы давайте уже не будем гэтыя всякие конспирологічна-аптымістычныя сцэнары. Ну, і это кажа чалавек у памаранчавых акулярах. Мы просто шмат вельмі аптымістычных сцэнароў развіцця падзеяў.
Сярод іх можа быць і такі. Давайте просто, як магчыма, яго пакінем, а там будзе відаць. Все ж таки хацелася б пачуць ад этого пу, Вот апошняе яго пу. апошняго пу, і на працэсе, каб ён распавёў. Да, это адзіная прычына жадаць здароўя крывавым дыктатарам. Гэта хочется все-таки пабачыць іх на лаве падсудных, і каб вот не завочна іх судзілі, а вось все-таки каб у вочы ім все гэта сказалі. І ты ведаеш, Нешта шмат пішуць, шмат. а нам можа час згортвацца, таму што мы А можна я апошні? Тут нават не пытанне. Ну, калі аптымістычна, калі можна, калі кропку можна... Это вельмі аптымістычна. Добра. Я одно слово не гляджу, каб не... Хаут Пьера пишет, а тут до меня звертается. Хватит зубы заговаривать нам, Валера. Я вас вижу насквозь. КГБ Шеймана в эфире под видом оппозиции. О. А что такое КГБ Шеймана? Это особенное некое подразделение? Я не в курсе, я не самый прошаренный супрацовник. Да мы не оппозиция никакая, мы так... Як сказати, ну, тебе стало страшно, что тебе стало страшно, что ты 40 сантиметров от КГБ Шеймана сидишь? Так это, напевно, від вас там написано. А може і вас, а може там не на ви? А може бути. Хаут П'єр. Як нас розкрили, а? От все ж таки нас... Дякую вам за это оптимистичное завершение, такое веселое завершение нашего нашего стриму. Так, на этом хутчэй за все сапраўды. Ну, вот на этом КГБ Шеймана варта... А что ж такое КГБ Шеймана? Мне, до речі, вельми прикалывает. У нас под нашим видео столько пасется людей, как вот наших хейтеров. И для меня это такое диво дивное. І гэта так круто насамрэч, што нават калі ўзяць умоўна, што наша аўдыторыя вось у адсотках сапраўды там збольшая складаецца з тых, хто нас там у чымсьці абвінавачвае, ну наколькі ж это круто, што мы прыцягваем іх увагу. Так все ж пишут ухвальные нейкие, все. Потому там нават я краем вока поглядел, калі новый альбом уже написали. Ну слухайте, ну мы что разглядаем не альбомы зараз, а конкретную грамадско-палітычную ситуацию. Все, спадарства, дзякуй вялікі вам за тое, што былі разам з намі. Дзякуй, так. Это быў памаранчевы Лявон Вольскі, я ўжо традыцыйна вось. Гэта быў палітычны аглядальнік, прадказальнік палітычна-эканамічнага надвор'я Валер Руселік. І заставайцеся з сэнсам, ставце падабайкі, пішыце каментары, нават такія вясёлыя, як вось гэты П'ера напісаў. Дзяліцеся гэтым відэа, таксама падпісвайце на яго сваіх сяброў, таксама вось тых, хто каго бамбіць ад нас. І не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі.